ведаеце вы, што на нашай Смаргоншчыне і ў смеці хаваецца вялікі скарб? Што? Золата? Ці можа дарагія дыяманты? Не, гэта не золата і не дыяманты, але для сапраўдных майстроў гэты скарб не менш каштоўны. Гэта жывая гліна. Гліна? Звычайная гліна? Якая каштоўнасць у ёй? Самая вялікая. Уявіце сабе, Крэўскі замак. Яго сцены стаяць ужо больш за 600 гадоў і трымаюцца яны на гэтай гліне. Як гэта на гліне? Калі будавалі замак, ніжнюю частку сцен рабілі з палявого каменя, а верхнюю – запаленай цэглы. Цэгла ў тыя часы была дарагім і каштоўным матэрыялам. Яе рабілі з мясцовай гліны. Вось яно што! Значыць, наша гліна сапраўдны абаронца замка? Так, а яшчэ з гліны рабілі посуд, кафлю для печаў, цацкі для дзяцей. Нашы продкі казалі, гліна жывая. Пакуль майстар яе мне, у ёй душа нараджаецца. Дык вось чаму ты назвала яе жывой? Гліна – гэта памяць нашага краю. Яна гаварыла вуснамі ганчароў і галасамі старажытных муроў. Таму, дзяўчаткі, не праходзьце міма. Дзе жыве гліна, там жыве і майстэрства. А пакуль жыва майстэрства, жыве і наша зямля. Беражыце скарб зямлі сваёй. Добрый день! Мы – юные майстры и доследчики объединения по интересам керамика Смаргонского центра творчости. Мы отправились в подорожье простогодия, как открытые мифы одного из наивысших помников белорусской истории – Крэўскага замка. Основой нашего проекта стала метода повышения природного богатства Крэва из мясцовой глины у вёсцы Мелідаўшчыны. А гарадок Крэва з'яўляецца невялікім паселішчам у Смаргонскім раёне Гродзенскай вобласці. Калі мы прыехалі сюды ўпершыню, нас адразу ж ачаравала неверагодная прыгажосць гэтых мясцін. Самай уражлівай была сустрэча з Крэўскім замкам. Калі мы стаялі перад велічнымі руінамі, у нас узнікла думка, а што, калі паспрабаваць аднавіць яго гісторыю праз гліну? Так нарадзіўся праект «Жывая гліна Крэўскага замка». Наша мэта – даведацца, як мясцовая гліна з ваколіц Мелідаўшчыны выкарыстоўваецца стагоддзі таму і што мы можам зрабіць з ёй сёння. Мы адразу паехалі ў вёску Мелідаўшчыны. Наш кіраўнік Анастасія Сергеевна распавяла нам, што менавіта там здаўна здабывалі найлепшую гліну для ганчарнай працы. Сталыя кар'еры, дзе капалі гліну, цяпер маляўнічыя азёркі, а колер зямлі там яскравы чырвоны. Гэта жалеза ў складзе гліны. Эксперыменты з гэтай глінай паказалі, што яна цудоўна лепіцца, і пры высыханні памер выраба памяншаецца на 10-ую частку, і ў печы шэрая гліна ператвараецца ў цёплую чырванаватую тэракоту. У верасні мы наведалі Смаргонскую раённую бібліятэку, каб знайсці ўсю інфармацыю пра фестываль «Кераміка Крэва». Мы ўбачылі, як фестываль расце і мяняецца з кожным годам. На старых фотаздымках і відэа аказваюцца онлайнцца з 2014 года. Тут можна не толькі купіць цудоўныя гліняныя рэчы, але і самому сесці за ганчарны круг. У кастрычніку мы завіталі да ганчара Сергея Миколаевича Бондаренка у вёсцы Чухны. Сергей Миколаевич адкрыў нам сакрэты сваёй працы ад падрыхтоўкі глінай масы да тонкасці фармоўкі складаных вырабаў і чараўніцтва малочнага абпалу. На двары майстра стаяла дакладная копія Крэўскага замка, зробленая з маленькіх цаглінак, з гліны, з якой будавалі сапраўдны замак. Паралельна гэтым цудам нашай увазе паўсталі загаркавы камень ахвярных следавік і старажытны лабірынт, авітыя носам цікавых паданняў і міфаў. Наше даследаванне працягнулася ў Смаргонскім історико-краязнаўчым музеі. Мы ўбачылі скарбы, знойдзеныя падчас раскопак у Крэўскім замку.
Дзякуючы мясцоваму экскурсаводу мы даведаліся шмат многа пра яго будаўніцтва. Гэты замак яшчэ ўводзіўся ў 14 стагоддзі, калі вялікае княства літоўскае было на піку сваёй магутнасці. Старажытныя майстры ніжнюю частку сцен будавалі з палявога каменя, а верхнюю з лёгкай, але надзейнай цэглы, з мясцовай гліны. Асабліва цікавымі былі гісторыі пра вялікіх князёў. Другая частка нашей экскурсии проходила на территории Красского замка. Мы прошли по внутреннему дворы, где калісьці кипело жыццё, постояли у могутных стен. Экскурсовод показал нам место, где возвышалась галоўная княжая вежа. Менавіта там адбываліся важныя падзеі, якія вызначалі лёс вялікага княства літоўскага. Гэтак жа мы ўбачылі, як ідуць працы па кансервацыі замка. Асаблівае ўражанне на нас зрабілі месцы археалагічных раскопаў. Мы зазірнулі ў невялічкі музей, абсталяваны брамай у сцяне замка, дзе захоўваюцца апошнія знаходкі. А падняўшыся на Юрную гару, мы ўбачылі грэцкі замак зусім у іншым ракурсе. Не як асобныя руіны, а як арганічную частку вялічнага ландшафту. Пасля экскурсіі пачалася наша праца над стварэннем дэкаратыўнага пано «Грэўскі замак». Мы раскаталі гліняны пласт, на які перанеслі контуры замка, стварылі аб'ём сцен і вежаў, дэталёва прапрацавалі фактуру кладкі, вокны і байніцы. Пасля экскурсіі выраб адправіўся на абпал. Па гэтай ж тэхналогіі мы стварылі пано «Князь Едэміль», выкарыстоўваючы малюнак са школьнага падручніка і гістарычнай крыніцы. Ідэя аднавіць у гліне вобразы выдатных дзеячаў Красскага замка нарадзілася падчас нашай экскурсіі. Першай нашай работай стаў князь Едэміль, другой – князь Вітаўт. Пры іх стварэнні мы асабліва уважна сачылі за дакладнасцю ўзбраення і адзення, каб максімальна наблізіць вобраз да гістарычных апісанняў. Гэтак жа мы зрабілі іншыя фігуркі, якія ёсць тут рыцара і воіна вялікага княства літоўскага. Наша праца цалкам пацвердзіла ўсе нашы здагадкі, калі мы пачалі ствараць пано і сувеніры. Мы хочам, каб наш праект дапамог маладому пакаленню зноў адкрыць для сябе багацце ўласнай культуры. І мы шчыра спадзяемся, што наша праца дапаможа такім самым дзецям, як і мы, зусім інакш глядзець на старажытныя руіны і на звычайныя гліны ў сваіх руках.